Гэта беларускія стадыённыя зоркі, якім не пашанцавала. Нечакана на нашых радарах зноў з'явілася Лера Яскевіч і Тіма Беларускіх. Выпусцілі яны новыя песні, але зусім не такія, з якімі варта было рабіць камбэк. Памятаеце 2018 і 2019 гады? Здавалася, што ўсюды панавалі трэп і кальянны рэп. Але ў Беларусі тады нечакана пачалі з'яўляцца артысты, якія спявалі пра наіўныя, але вельмі важныя для падлеткаў рэчы. І выглядзела гэта як нейкае чараўніцтва. Не да блогеры, не да спевакі нечакана станавіліся кумірамі, збіралі сотні тысяч праглядаў з усяго СНД. У тэлевізары іх не паказвалі, парады не круцілі, затое YouTube падаваў іх кліпы як самы гарачы тренд. Па суседству з Яскевіч і беларускіх павінен быць яшчэ і Дзіма Ермузевіч, інстаблогерам, такі рамантычны герой з тварам для вокладак школьных шыткаў. А потым хрусь, і ўсё паламалася. У каго як. Але сцэна не засталася пустой, і ўсё ж, калі казаць пра галоўнага героя новай хвалі, то зараз гэта, безумоўна, Ілля Шинкаренко, а ён яшчэ не на арэнах, але спакойна прадае некалькі сотень квіткоў, а яго кліпы стабільна збіраюць па 50-100 тысяч праглядаў. Меня или все хотят, или у меня паранойя. Но явно не второе. І ён як быццам працяг той самай шчырай, светлай лініі артыстаў з блогерскім бэкграундам.